кожнага чалавека ёсць свой куточак, дзе ён нарадзіўся, дзе ён заўсёды можа адпачыць душой, дзе адразу з сэрца нахлынае ўспамін аб самых блізкіх людзях. У нас таксама ёсць такі куточак. Гэта наш Мазыр, на рэдкасць прыгожы горад. І пазнаёміўшыся з ім, яго нельга не полюбіць. А зараз давайте павандруем па старонках нашай маленькай Швейцарыі. Мазыр па праву можа лічыцца адным са старэйшых гарадоў Беларусі. На адным з 5 старажытных паселішчаў людзей, выяўленых у межах горада, плошча якога складае амаль 40 квадратных кіламетраў, знойдзены археалагічныя матэрыялы 4000-гадовай дзейнасці. Але афіцыйны адлік яго ўзросту вядзецца з 1155 года ад нараджэння Хрыстова, калі Мазыр быў упершыню упамянуты ў вядомай старажытнай пісьмовай крыніцы аповесці мінулых гадоў. Сведкамі эпох, якія адышлі ў нябыт, з'яўляюцца помнікі гісторыі, памятныя мясціны, звязаныя з працоўнымі і ратнымі справамі нашых продкаў. Вялікія страты прынесла Мазыру вайна. З амаль 20 000 насельніцтва даваеннага горада у студзені 1944 года засталося 4700 чалавек. Была разбурана амаль поўнасцю цэнтральная частка горада. Не працавала ніводнае прадпрыемства. І хаця раны і разбурэнні былі вялікія і цяжкія, але мазырані горача з верай у заўтрашні дзень узяліся за аднаўленне мірнага жыцця. Узводзілася жыллё, будаваліся бальніцы, школы, установы культуры і гондалю. Аднаўлялася прамысловасць, транспарт, сродкі сувязі. Горад не толькі працягваў жыць, але і паступова мяняў сваё аблічча, прыгажэў на вачах. Апісанне Мазыра было б няпоўным без знаёмства з чараўнічай прыроды беларускага Палесся. Гэты край нярэдка называюць беларускай Швейцарыяй. Палессе – край рэк і балот. Непаўторны куточак не толькі для нас, але і для ўсёй планеты, які сапраўды абаснавана называюць лёгкімі Еўропай. Мазырская зямля багата спартыўнымі дасягненнямі і традыцыямі. У сучасным Мазыры надаецца вялікая ўвага фізічнай культуры, спорту і турызму. Сёння ёсць поўная упэўненасць у тым, што мазыране не толькі працягнуць свае хвалебныя спартыўныя традыцыі, але і неаднаразова іх прымножаць, тым самым уславіўшы наш любімы горад і родную Беларусь. Мастакі і кампазітары, спевакі і паэты, скульптары і артысты жывуць у нашым горадзе. Усіх іх пералічыць немагчыма, але некалькі імёнаў мы назваць павінны. Міхаіл Фінберг, Ксенія Сітнік, Андрэй Федарэнка, Раман Петрушэнка і другія. Бруіць. Не перасыхае ў Мазыры магутная крыніца народных талентаў. Яна знітоўвае мінулае і сучаснае горада, натхняе на стваральную працу, вылучае новыя і новыя пакаленні да спаконвечных народных скарбаў. Калі жывеш у Мазыры, калі ідзеш па яго вуліцы, калі зліваешся з ім душою і сэрцам, то табе абавязкова падасца, што і дзяўчаты-мазырянкі самыя прыгожыя ў свеце, і усмешкі на тварах паляшучак і паляшукоў самыя гожыя, і што горад сам тварэнне непаўторнае. Бо, здаецца, нідзе ў свеце няма такога горада, як Мазыр. Bring me what I need, so why are we losing time?